Мы живем у часы, калі лёгка забраць жыццё дзясяткаў маскалікаў. Для гэтага дастаткова проста не глядзець пад ногі. Клоп-маскаль, маскалік, клоп-салдацік, жаўнер, пажарнік, афіцэр, чырвоная блашчыца, казачок, чырванаклоп бяскрылы ці чырванаклоп звычайны. І гэта толькі малая частка імёнаў гэтага славутага вусяка, па-лацінску перхакорыс аптерус. Хутчэй за ўсё, вы ведаеце гэтую казюрку з дзяцінства. Яе складана не заўважыць. Але наўрад ці вы ўяўляеце, які велічэзны ўнёсак у навуку яна зрабіла. Вітанкі! Гэта моя старая рубрика «Скетчбук», дзе мы дазнаемся больш пра біялагічны свет вакол нас. І сёння мы разглядаем маскалікаў. Пазнавальнасць іх афарбоўкі, тое, што яны прачынаюцца аднымі з першых увесну, ды даўнейшая распаўсюджанасць ад Атлантыкі да заходняга Кітаю надалі гэтым вусякам безліч народных назваў з цікавым паходжаннем. Некаторыя з іх могуць блытаць, вось як у маім дзяцінстве. Некаторыя казалі на гэтага вусяка пажарнік ці нават жук-пажарнік. І такая назва даволі пашыраная ў Беларусі, быццам бы калька на ангельскую назву «firebug». Але імя жук-пажарнік выклікае блытаніну, бо, па-першае, пажарнікам у народзе ўжо клічуць сапраўднага жука-мяккацелку. А па-другое, маскалік гэта зусім не жук, а клоп. Так, слова «баг» перакладаецца не як «жук», а менавіта як «клоп». Англамоўныя энтамолагі выкарыстоўваюць слова «баг» толькі ў дачыненні да атрада паўцвёрдакрылых, геміптера па-лацінску, ці ягонага падатрада рознакрылых, гетераптера. Менавіта яны true bugs, а для звыклых нашаму вуху жукоў, ці іначай атраду жорсткакрылых, цвердакрылых, калеаптера, у якіх крылы цалкам пераўтварыліся ў такія жорсткія надкрылкі, выкарыстоўваюць слова beetle. Таму тыя багі ў праграме, якія расійская Вікіпедыя перакладае як жукоў, на самой справе хутчэй клапы ці блашчыцы. Такія вось цікавыя энтамалагічныя асаблівасці перакладу. Дарэчы, нягледзячы на тое, што па-лацінску чырванаклоп носіць імя аптерус, літаральна бяскрылы, крылы ў яго мы ўсё ж можам заўважыць, хоць і толькі пярэднія. Тыя, якія ў жукоў цалкам сталі такімі жорсткімі надкрылкамі. Але ў клаповых яны маюць невялічкую крылавую пласцінку з прожылкамі, вось гэтую мембрану. Такіх крылаў недастаткова, каб ляцець, але яны ўсё ж ёсць. Ды і сама назва атраду паўцвёрдакрылыя паведамляе пра наяўнасць і асаблівасці іх крылаў. Наогул, у гэтым атрадзе вельмі распаўсюджаны палімарфізм, то бок зменлівасць крылаў у папуляцыі. І маскалік не выключэнне. У яго звычайна вылучаюць дзве формы – морфы, адрозныя ў крылах. Першая мае доўгія пярэднія і слаба развітыя, але наяўныя заднія. Гэта макраптэрная форма. А другая ж ягоная форма мае кароткія пярэднія і атрафаваныя заднія крылы. Брахіптэрная форма. І такіх брахіптэрных караткакрылых маскалікаў у папуляцыі сустракаецца заўсёды больш за доўгакрылых. Цікава, што гэтая форма адрозніваецца не толькі сваімі крыламі, але нават у паводзінах. Але павернемся да імёнаў гэтага вусяка. Што датычыцца ўласна мясцовых назваў, салдацік ды маскалік, то яны з'явіліся праз афарбоўку гэтых блашчыц. Перадняспінка і крылы дарослых асобін маюць добра пазнавальны чырвоны малюнак, які нагадваў мясцовым пра чырвоныя каптаны некаторых маскоўскіх жаўнераў. Таму у украінцаў ды беларусаў замацавалася гэта назва клоп-маскаль ці маскалік, як у гэтым творы. Родная хата моя, сястра сядзіць пад калінай, абляпілі маскалікі пень, зрабі прасвет у галінах, лісце аб'еш, алень.
Наогул, як ва ўкраінскай, так і беларускай традыцыі слова «маскаль», «маскалік» выкарыстоўваецца не толькі для пазначэння пэўнай групы, якая належыць да маскоўскай дзяржавы, але і для пазначэння належнасці да яе вайскоўцаў, як у Тараса Шаўчэнка. Забралы в маскалі тое самае, што забралі ў войска. Таму не варта расейцам крыўдзіцца на гэтае імя Клапа, бо абедзве гэтыя назвы, як расійскі салдацік, так і ўласна наш маскалік, узніклі на аднолькавым падмурку асацыяцыю вайсковай афарбоўцы. Дарэчы, пра афарбоўку. У прыродзе, калі ты вусяк, ты маеш небагата варыянтаў, як захаваць сваё жыццё і не быць з'едзеным якой-небудзь птушкай ці яшчаркай. Першы варыянт – схавацца, праз афарбоўку стаць нябачным, што можа дапамагчы, калі ты сам палюеш. Такая стратэгія завецца крыпсісам. А можна наадварот, усім сваім відам паказваць: «Я Red Flag, нясмачны ды небяспечны, лепш не падыходзь». Red Flag літаральна, бо чырвоная стракатая афарбоўка мусіць папярэджваць драпежнікаў пра тое, што маскалікі нясмачная ежа. І трэба ўцякаць прэч. Наогул, гэткую стратэгію эвалюцыйна абралі шмат якія паўцвердакрылыя ці клапы. Калі няўважліва разглядаць розныя віды, можна іх нават зблытаць. У біялагічнай навуцы такая абарона завецца апасематызм. У выпадку чырванаклапа апасематызм сапраўдны, бо казурка не толькі папярэджвае афарбоўкай, але і мае хімічную зброю, у якой ідэнтыфікаваны больш за 40 хімічных злучэнняў. Аднак некаторыя вусякі толькі імітуюць небяспечную афарбоўку, мімікруюць пад тых, хто сапраўды мае зброю. І ў некаторых выпадках гэта працуе. Напрыклад, даследчыкі клеілі паперкі, налепкі, якія імітуюць афарбоўку маскалікаў, на звычайных ядомых птушкамі прусакоў. І сініцы сапраўды менш атакавалі такіх прусакоў. Дарэчы, цікава, што ў даследаваннях некаторыя птушкі, напрыклад, берасцянкі, часцяком ігнаруюць гэтую небяспечную стракатую афарбоўку маскалікаў. Хутчэй за ўсё праз банальны брак досведу сутыкнення з імі. Але збольшага чырвона-чорны малюнак добра працуе і абараняе такіх птушак, як сініцы, вялікія блакітніцы, малінаўкі ды чорнагаловыя валасянкі. Аднак у некаторых папуляцыях чырвонаклапа можна знайсці зусім не чырвоных мутантаў, ад памяранцавага да белага колераў. І калі памяранцавы яшчэ можа неяк выратаваць, то вось белых маскалікаў птушкі ядуць няшчадна. Цікава і тое, што нават яйкі, якія адкладаюць дарослыя маскалікі ў траўні, ужо маюць жоўтае адценне. Да моманту выхаду з іх маладых маскалікаў яны чырванеюць. І першапачатковы памер маленькага чырванаклапа ледзь дасягае 3 мм, але неўзабаве ён пачынае расці. Маскалік у сваім натуральным развіцці абавязкова праходзіць 5 стадыяў таго, што па-лацінску, як і па-беларуску, завецца лярва, ці, як часам можна пачуць, лічынка. Але пагадзіцеся, што лацінская лярва гучыць значна больш сакавіта за нейкую там лічынку. Дарэчы, у ангельскай таксама. Лярва. Энтамолягі называюць лічынкавыя стадыі клаповых німфа. То бок, як толькі маскалік выйшаў з яйка, ён з'яўляецца німфай, а не дарослай асобінай. Пераход кожнай німфы на наступны ўзровень адбываецца праз лінянне, ліньку, бо вусякі маюць жорсткі экзаскелет, які не можа самастойна расцягвацца, таму яго трэба скідваць, каб расці. Усе гэтыя лярвы ад 1 да 5 паступова павялічваюцца ў памерах з кожнай лінькай, чырванеюць, аднак застаюцца на стадыі німфы. І каб стаць дарослай асобінай, тое, што ў біялогіі завецца імага. Ім патрабуецца фінальнае пераўтварэнне, моцныя змены, значная перабудова цела, з'ява, вядомая як метамарфоз. Некаторыя вусякі праходзяць поўны метамарфоз, які абавязкова ўключае ў сябе пасіўную, звычайна нерухомую стадыю, падчас якой адбываецца моцная перабудова ўсяго цела. Такі поўны метамарфоз уласцівы, напрыклад, матылькам, мятлікам, а іх пасіўная стадыя завецца лялечкай, ці, як часам можна пачуць,
капчушок. Аднак клаповыя, як і якія-небудзь прусакі, абралі іншы шлях. Іх пераўтварэнне няпоўнае, то бок паміж лярвай і дарослай імага адсутнічае стадыя пакою, стадыя лялечкі. І апошняя лічынка, у нашым выпадку 5-й стадыі, проста ліняе ў дарослую асобіну. Адсутнасць поўнага метамарфозу гэтай стадыі лялечкі з біялагічнага гледзяшча гэта прымітыўная рыса, то бок яна ўласціва эвалюцыйна-первастковым бусякам. Дык вось, толькі ў дарослых маскалікаў пасля метамарфозу з'яўляюцца членістыя крылы з гэтым пазнавальным малюнкам, вонкавыя плоцевыя органы ды шчарнелая чрэўка. На гэтай стадыі яны ўжо імага і могуць размнажацца. Дарэчы, з метамарфозам маскалікаў звязана адна цікавая навукова-дэтэктыўная гісторыя. Дадам крыху бэкграунду. Яшчэ ў 19 стагоддзі чырвонаклоп паказаў сябе як выдатны аб'ект біялагічных даследаванняў. Перш за ўсё, дзякуючы таму, як лёгка ён гадуецца ў лабараторыі. Для вырошчвання патрэбнае толькі сухое насенне ліпы ды вада. І ягоная лабараторная распаўсюджанасць мела свой плён. У 1891 годзе падчас даследавання рэпрадуктыўнай сістэмы маскаліка біёлаг Герман Екінг упершыню ў гісторыі генетычных даследаванняў апісаў так званы элемент X. Радыеактыўныя людзі Х. Элемент X, як вы здагадаліся, гэта X-храмасома, хоць дакладна яе ідэнтыфікаваць атрымалася крыху пазней. Гэта было першае ў гісторыі паведамленне пра палавыя храмасомы. І такое адкрыццё паклала пачатак безлічы даследаванняў, якія цягнулі наперад генетыку ды цытабіялогію. Карацей, ужо ў другой палове 20-га стагоддзя маскалік быў адным з самых пашыраных мадэльных аб'ектаў у самых розных лабараторыях. І ў 1960-х адна з такіх лабараторыяў у Празе спрабавала перанесці свае даследаванні ў Гарвардскі універсітэт ЗША. Вядома, што транспартаваць лепш не дарослых асобін, а іх яйкі. Зрэшты, у ЗША з гэтых яек вылупіліся 1500 маленькіх німф маскалікаў. Але калі ў лабараторыі чакалі, што неўзабаве яны працягнуць працу, як толькі чырвонаклапы праз метамарфоз стануць дарослымі, адбылася дзіўная рэч. Замест таго, каб пасля 5-й стадыі німфы стаць імага, чырвонаклапы чамусьці вырашылі стаць 6-й стадыі німфы, якой наогул не сустракаюцца ў прыродзе. Вось так гэта выглядала. Больш за тое, такая 6-я лярва магла паліняць у 7-ю, яшчэ большую па памерах німфу, але ніколі не станавілася дарослай імага. Ніколі не праходзіла гэты няпоўны метамарфоз. Зрэшты, усе 1500 асобін загінулі, так і не стаўшы імага. Вось як развязаць гэтую дэтэктыўную гісторыю? Навукоўцы адразу ж уцямілі, што паколькі падобныя дадатковыя фазы німф назіраліся ў іншых вусякоў толькі ва ўмовах, калі ім давалі дадатковы ювенільны гармон, рэчыва, якое стрымлівае заўчаснае пераўтварэнне лярвы ў імага, то відавочная справа ў тым, што іх маскалікі аднекуль атрымалі дадатковыя дозы гэтага гармону. Але адкуль? Як высветлілася, гэтыя дзіўныя рэчы з дадатковымі фазамі лічынкі адбываліся амаль кожны раз, калі ў працэсе лабараторнай гадоўлі німф выкарыстоўвалі ўсякую паперу амерыканскай вытворчасці. Нават калі спрабавалі выкарыстоўваць не сурвэткі, а простую газетную паперу «Нью-Йорк Таймс», метамарфоз блякаваўся. Але нічога падобнага не назіралі падчас выкарыстання паперы еўрапейскай вытворчасці. Як толькі папяровыя сурвэткі замянілі на еўрапейскія, усе новыя маскалікі пачалі станавіцца дарослымі. Навукоўцы назвалі гэта папяровым фактарам, але дакладна вылучыць патрэбнае рэчыва з паперы атрымалася толькі праз год з моманту адкрыцця гэтага папяровага фактара. Рэч у тым, што бальзамічная піхта, якую ў ЗША актыўна выкарыстоўвалі як сыравіну для паперы,
мае ў сваім складзе так званы ювабіён, які выпрацоўваецца дрэвам у адказ на пашкоджванні. І на хімічным узроўні ён імітуе ювенільны гармон, каб абараніць дрэва ад шкоднікаў і не дасць ім развіцца ў дарослае імага. Цікава і тое, што гэтае гармонападобнае рэчыва, атрыманае з піхты, уплывае толькі на маскалікаў, але не на іншых прадстаўнікоў атраду паўцвердакрылых. Менавіта таму гэтая гісторыя выклікала такое здзіўленне ў суполцы энтамолегаў. 1500 маскалікаў загінулі за тое, каб навукоўцы проста звярнулі ўвагу на склад паперы. Сапраўдная ахвяра. Такі вось ювенільны гамон, гармон атрымаўся. Пасля гэтай гісторыі з папяровым фактарам у 60-х наш чырванаклоп стаў сапраўднай зоркай навуковых даследаванняў. Біягеаграфія, эмбрыялогія, эндакрыналогія, эталогія, біяхімія, цытагенетыка. Карацей, каму будзе цікава, я проста пакіну спасылку, дзе падсумоўваецца больш за 300 артыкулаў, прысвечаных маскаліку, вось пад відэа. Вядома, што з гледзішча чалавека гэта вусяк не заўсёды прыносіць карысць. Напрыклад, у сельскай гаспадарцы маскалікаў усё часцей разглядаюць як не самых вялікіх, але шкоднікаў. Маладыя парасткі могуць засыхаць і гінуць праз вялікую папуляцыю чырванаклапоў. Таксама яны могуць сапсаваць насенне ў глебе, ды і агулам зніжаюць ураджайнасць. Маскалік, як і іншыя прадстаўнікі роду перагарыт, харчуецца сокам ды насеннем раслін. Напрыклад, ён вялікі аматар насення ліпы, ды і іншых з парадку мальвакветныя. Але акрамя розных частак раслін, гэтая блашчыца мае і іншыя гастранамічныя перавагі. Напрыклад, яны могуць есці падлу іншых жывёл. Аж да канібалізму. Іх смактальна колючы ротавы апарат дазваляе прабіць не толькі сцябло расліны, каб пахарчавацца сокам, але і экзаскелет кутыкулу сваяку. Такія харчовыя паводзіны робяць чырванаклапа хутчэй паліфагам, то бок ён харчуецца ўсім. Хоць некаторыя яшчэ савецкія крыніцы апісвалі яго як фітафага. Але ён ясе амаль усё. Вельмі адаптыўны від, дзякуючы чаму ён так і пашырыўся па свету. Жыццё вялікай групай, суполкай, калоніяй для маскаліка – гэта частка апасематычнай стратэгіі абароны ад драпежнікаў. Яны ўтвараюць вялікія агрэгацыі пры дапамозе хімічных сігнальных рэчываў. Аднак у такіх умовах можа ўзнікнуць і канкурэнцыя. Часцяком вялікія маскалікі ядуць сваіх меншых сужыцеляў, асабліва калі тыя ўразлівыя, напрыклад, адразу пасля ліняння. Дарэчы, праз плоцевую канкурэнцыю злучка гэтых гусякоў можа цягнуцца да 7 дзён. Чым менш у памерах цела самец, тым даўжэй будзе трываць гэткі інтымны тандем. Хутчэй за ўсё, такім чынам мужчынскія асобіны абараняюць свой эякулят ад іншых самцоў маскалікаў, а самкі чырванаклапа звычайна спарваюцца з некалькімі самцамі, бо самак проста менш за самцоў. Такі вось дзіўны свет чырванаклапоў. З аднаго боку шкодных ды не надта карысных, імі нават не ўсякая птушка будзе харчавацца. А з іншага неймаверна карысных усякоў, якія дапамагаюць навукоўцам вось ужо больш за стагоддзя. Маскалікі – цудоўны аб'ект навуковых даследаванняў, і менавіта ў гэтай ролі яны прыносяць нам карысць і цяпер. А таму жыццё маскалікаў мае сэнс, прынамсі для чалавека. Дзякуй за прагляд гэтага відэа і дзякуй усім, хто падтрымлівае іх выхад на Баймиакофі ды Патрыёне. Менавіта дзякуючы гэтым людзям наогул усе мае відэа сталі магчымымі. Спадзяюся, фармат скетчбук вам даспадобы, бо я ўжо зрабіў нямала біялагічных малюнкаў і маю намер распавесці пра разнастайнасць біялагічнага свету вакол нас. А таму хутка пабачымся.